Ажно 3 беларускія гурты выступяць на фэсце ў Польшы. Вялікае Black Metal шоу адбудзецца ў гэтую суботу ў Варшаве. На сцэну выйдуць нашыя Migrate Guild, Hangover in Minsk і Вокр. Дарэчы, з апошнім у канцы рылса будзе фрагмент інтэрв'ю. Такое адчуванне, што ты гэтымі песнямі серыш увогуле. Ну так пук-пук-пук і новы сінгл. Так, зрабіў, насраў і выкалаў. Складана назваць кагосьці хэдлайнерам, бо ўсе прыблізна на адным узроўні. Больш за ўсіх канцэртуюць хэнговеры, больш за ўсіх рэлізаў выпускаць Вокр. Але ўсё ж такі галоўныя рызынкай імпрэзы будуць Migrate Guild, бо паглядзець іх выступ у такім выглядзе пакуль не ўдавалася. У маім тэлеграм-канале ёсць шмат навін і відосікаў з інтэрв'ю з Вокр, Hangover in Minsk, спасылка там у апісанні профіля. Увогуле у ТГ я раблю абнаўленні кожны дзень, там же знойдзеце спасылкі, каб мяне падтрымаць донатам або замовіць навіну, агляд ці паслугу. А каб да канцэрта падмацаваць вашу цікавасць, вось відосік з вітам з Вокр, з адказам на пытанне, як яго такому маладому гурту удаецца выпускаць так шмат новых песень. Я зразумеў одну рэч, што хочаш нешта атрымаць, ну трэба рабіць, а не сіскі мяць. Там нешта колупаецца, хуяцца, ведаеш, нехта піша там, што гук, там ему то не падабаецца. Трэці. Ну я вас называю MySpace Black Metal. Ну я просто заміксаваў, ну як атрымалася. А вы там уже хотите хавайте, хотите нет. Ну так. Не падабаецца, ідзіце нахер. Гэта ж пра эмоцыі, так? Музыка это пра эмоцыі, а не пра алгарытм нейкі, так?